Сістэма «Іскра Ультра» аператыўна вызначае, ці можна выкарыстоўваць пэўны контент або ён адносіцца да дэструктыўнага. Дастаткова ўвесці ў праграму тэкст або прымацаваць фота, відэа і атрымаць вынік. Такі памочнік карысны кожнаму, хто працуе з медыа. Спасылка на комплекс для компьютера уже доступна у соцсетках партии «Белая Русь». Сама часть же состоит из анализа текста и медиа, где можно проанализировать текст через республиканский список экстремистских материалов, и можно распознать текст через фото, найти лица через поиск по фото и видео. Презентация прошла ў рамках закрыцця 5-го сезона школы партыйца Белай Русі. Слухачы адукацыйнага праекта маладыя лідеры з розных куткоў рэгіёна. На працягу некалькіх дзён яны удзельнічалі ў патрыятычных мерапрыемствах і распрацоўвалі сумесныя ідэі. Поучаствовали в такой замечательной акции, как «Сад Победы», где высадили около 30 яблонь. Также мы поучаствовали в диалоговой площадке, которая состоялась в рамках общественно-политического центра этого выездного заседания, где очень конструктивно обсудили различные вопросы, в том числе касаемые молодежной политики, реализации молодежных проектов. Молодежный рух «Іскра» створаны пры беларускай партыі «Белая Русь» у 2025 годзе. Гэта унутрыпартыйнае аб'яднанне для моладзей, арыентаванае на палітычнае жыццё. Сачыць за дзейнасцю гомельскага абласнога штаба руху зараз можна і ў Інстаграм.